Віктор Пятакоў. Імя гэтага славутага дояра, ардэнаносца, войны, інтэрнацыяналіста вядома многім. Напярэдадні дня вываду савецкіх войскаў з Афганістана наша здымачная група наведалася ў госці да Віктора Алексеевича і пацікавілася, як склаўся яго лёс пасля жахаў той страшнай вайны і якія ўспаміны жывуць у памяці і сёння. Это Паня, это Мурка, это Венера. Это Стрелка. Люблю своих буронок и знаю их всех по именам. 44 гады. Менавіта столькі доіць кароў аператар машыннага даення малочна-таварнай фермы ў вёсцы Слабодка АСБ «Аграгарадзец» Віктор Пятакоў. Мужчына ўспамінае, іншага выбору, акрамя таго, як стаць доярам, у яго, напэўна, і не было. З гэтай прафесіяй ён знаёмы з маленства. Разам з сёстрамі дапамагаў маці даярцы. Сёстры были старшие. Яны доили, а я 8 годов мне было, приду на ферму, а яны говорят, садись его, слончик мне дадут, садись, учися, а то мы пойдем, тогда кто маме будет помогать. Ну, так я и научился с 8 годов доить руками коров. Ну и пошли так, уже школу окончил, 8 классов, а тут маме на пенсии уже не хотела уже работать, на тяжко ей было, так на катеди мою бери группу. Даи моих коров. Коровы хорошие. Ну, я таки никуда не пошел. С 8 классов так и остался на ферме доить коров. Асаблівыя эмоцыі вызываюць у нашага героя ўспаміны аб арміі. Спачатку ён служыў ва Ўкраіне, а затым лёс закінуў яго ў Афганістан. Нас увесь полк погрузили, ничего не казали, ничего. Мы ночью нас погрузились на поезда, на поезд в эшелоны и поехали. Ехали 7 суток, и никто даже не знал, куда мы едем и что мы едем. Тогда же было все секретно. А тогда уже перекинули, мы уже своим ходом поехали в Афганистан, колонной, автоколонной поехали. Ну, тогда уже перевал мы переехали там, и тогда стали нашу колонну обстреляли. Страшно было, конечно. Прайшоў усе жахі вайны і застаўся жывы. Відаць, нарадзіўся ў кашулі, разважае наш герой. Пасля службы і вяртання на радзіму прафесію Віктор Алексеевич не змяніў. Вярнуўся на ферму. Пасля сустрэў будучую жонку Любоў, разам з якой яны жывуць душа ў душу ўжо 33 гады. Разам выхавалі 5 дочак, і сёння ў іх доме звіняць вясёлыя галасы ўжо 9 унукаў. Калі ёсць свабодная хвіліна, дзядуля вучыць малых спяваць народныя абрадавыя песні і прыпеўкі, якія калісьці пачуў ад сваіх цётак. У яго нават ёсць уласны песенны дыск, запісаны Мінскім інстытутам культуры. Придут эти тетки, як станут петь народные эти песни все, а я все запоминал, все это мне в голову все записывалось, и я от них все перенял. Ты ждешь Лизавета, от друга привета, ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне, одержим победу, к тебе я приеду на горячем вороном коне. У меня на сарафане коцалапы петухи, я сама не коцалапа, коцалапы женихи. Пра шмат перашкод і цяжкасцей давялося прайсці Віктору Пятакову, аднак ён верыць у светлае будучае і дакладна ведае. Сям'я – самае галоўнае багацце, і для шчасця яму многа не трэба. Абы дети были здоровые все, вот что главное, да и внуки, каб только жили, не болели, каб здоровые были, долго жили.